Добрый день усім добрым людям. Вось прыгожая такая бяседка, як бы так летняя кухня у чалавека. І ўсё выдатна, тут розныя групы асвятлення, там вось пражэктары ёсць, тут такія незвычайныя прыгожыя лямпачкі. Але пачало тое, што вось гэтыя блокі кіравання святлом, яны пачалі глючыць. У чалавека, вось у яго тут на гэтай апоры каля дзвярэй стаяў вось такі, бачыце, вось такі радыўпраўлення, такое радакіраванне святлом. І пачало альбо там, альбо тут нешта здарылася, і яно то ўключаецца, то выключаецца. І чалавек пачаў жаліцца, што дрэнна. І я кажу, што няма нічога залепшага, як звычайныя вось выключальнікі, на якія ідуць драты, і ты калі заўжды упэўнены, што ў цябе уключыцца альбо выключыцца, а калі зламалася, можна адразу памяняць. Вось ён замовіў, гэты чалавек, інтэрнэт-пляцоўцы, такія выключальнікі пад бронзу. Гэта, хутчэй за ўсё, кітайскія. Прыехалі яны ўсе пластыкавыя, бо такія ёсць фарфоравыя. Яны такія вельмі дарагія. А гэты пластык, тым не менш, выглядае ўсё дастаткова прывабна. Тым больш, што ў камплекце ідзе вось такая рамачка. Але тут таксама ёсць нюансы. Зараз я вам пакажу. Гэта серыя разетак і выключальнікаў да рамкі Бероній Лізет. Хутчэй за ўсё, яны зроблены ў Кітаі, бо ў монтажы не вельмі зручна. Па-першае, у камплекце ідуць вось такія монтажныя пляцоўкі. Вось у камплекце ідуць вось такія шрубы. Мала таго, што яны пад дробную мелкую біту, яны яшчэ зроблены з такога матэрыяла мяккага, што тут жа, калі што, цяжка зрываецца. Вось у мяне такое здарылася, прыйшлось узкімі губамі, узкагубцамі выкрушваць. Па-другое, дыяметр вось гэтых пазоў, якія цэнтрыруюць нам, яны меншыя, яны амаль упрытык, і калі ўстаўляеш, гэтая пляцоўка, яна не ходзіць. Ты гэтыя міліметры не можаш вылавіць. І дзякуючы таму, што ў меня было адмысловае свярдло, вось такое, якім я павялічыў гэтыя памеры, і тады ў мяне ўжо вось гэтая пляцоўка пачала хадзіць. Я мог вылаўліваць міліметры. Я зманціраваў толькі на верхні шруб. Вось гэта пляцовачка, яна зараз, калі я пакратаць, можна туды-сюды. І тады я лаўлю памер. Бо калі не злавіць памер, не стане сюды круглая наша вось гэта накрыўка. А потым, дзякуючы таму, што ў мяне былі длінныя такія вось шрубы, вось длинные шрубы, я наскрозь, я імі цаляў, прымяраўся, потым выстаўляў і вось замацаваў цалкам. Яна ўжо наскрозь прайшла гэту пляцоўку і ў дрэва там укруцілася. І тады ўжо можна накрыўку ставіць вельмі зручна. Вось яна добра стала, тут замацуецца і будзе працаваць і выглядаць. Калі крышку памыліўся ў міліметрах, атрымліваецца яйцо, і яна тады паспрабуйте, так яшчэ ж трэба лавіць вось гэту гарызанталь, каб гэта было ўсё ў нас добра. І тыя шрубы, которые ідуць у камплекце, ніяк яны, ніяк не падыходзяць. Самыя танныя, што маглі. Это толькі дзякуючы вось гэтым длінным жоўтым самарэзам 3х40, відаць. Да, я змог так больш-менш замацаваць. Вось так выглядае, я ўжо падрыхтаваў да монтажу выключальнікаў. Вось, дзякуючы таму, што яно такі ў адным месцы закрэплена, можна лавіць вертыкаль, можна лавіць вось гэтыя адтуліны, каб замацаваць выключальнікі. Зараз усталюю, пакажу. Падрыхтаваў для монтажу. Адзінае, што гэтых такая асаблівасць выключальнікаў. У іх з тылу падключэнне. Не зверху, не збоку, што было бы зручней. Але каб падключыць, трэба вось зняць яго. Як вось тут я усталяваў, але прыйдзецца здымаць і ўсё ставіць
вось таким чынам. Так выглядае вось гэты блок, уже скамутаваны. 3 выключальнікаў. На кожны выключальнік ідзе свой асабісты дрот, і які потым нырае там у коробачку разветляльную. Дасталося падключыць яшчэ нам 220 і на светачы. Замест бездротовага гэтага выключальніка в многодома вось усталявалі вось такую прыгажосць. Усё працуе. З выключальнікаў драты пайшлі у коробку, а далей сабе уже куды ім трэба. Вось такая прыгажосць стала. Раней яна моргала, не хацела працаваць. Думалі, што зламались пражэктары, драйверы, лямпачкі пачалі тускнець. Зараз усё проста выдатна.